Хвала Єсусу Христу. Дорогі поважані сестри і брати, сердечно вітаю вас на нашій духовній зустрічі, на якій ми порозважаємо про велич, справди і ласку посвячення святої води і хліба святої Агати. Так само вспомним про свечки грамничные, менавіта святого Блажея, бо вельми і завсёды ў пашане нашага народа, пакаленнях і таксама в родзе Вайніловічаў заўсёды грамнічная свечка была на дастойным месцы, на алтарыку ці каля абраза, таксама і свянцоная вода святой Агаты і, канешне, кавалачак хлеба, про який порозважаємо. Тому приклад слуги Божого Едварда Вайніловича, який виконував і заховував традицію костьола, традицію християнства, вельми важна. Тому сьогодні з великою радістю поділимося менавіта гэтай такой інформацією, особливо День Святой Агаты, який відзначаємо 5 лютого, менавіта і просимо її заступництва над нами, нашими сім'ями. Агата у перекладі агатос означає добрая. У нашій країні це пригожее ім'я для дівчинки зустрічається значно радій, чим у європейських країнах, де воно набуло велику популярність. Православний варіант ім'я Агати – Агація або Агафія. Агат – коштовний камінь, шанований вельми в старожитності. Це символ здоров'я, добробиту, довголіття. Тому ім'я Агата несе в собі енергію добра. Именины Агаты по католицкому календару 5 лютого и 14 листопада православному календару. Святая Агата является заступницей от пожару и огню. Верники звертаются до яе по допомогу в надеї зберегчи дом, господарку от нещастяў и бед. Нягледзячы на тое, што Агата ў перакладзе азначае мяккасць, дабрыню, характар яе ўладальніцы настойлівый, цвёрды і незалежны. Гэта самадастатковая асоба. Яна ведае сабе кошт, умее адстойваць сваё і заўсёды дамагаецца ад жыцця таго, чаго хоча. Агата не трымае галаву в аблоках, а плануе і продумывае все свае крокі загадзя. Яна мае высокія маральныя каштоўнасці, шануе вернасць і давер у сямейных адносінах. Святая Агата нарадзілася ў Сицилии, Катанія ў 3 стагоддзі. Была дачкой знакамітага і багатага роду, прыняўшы хрысціянскую веру, ахвяравала свое дзявоцтва, сэрца і жыццё Езусу Христу. Тыя язычніцкія часы, калі яна пазнала веру в Езуса Христа, дачка багатых бацькоў в краіне была вядомаю, пекнаю. Все ее ведалі, але не все ведалі пра яе духовную красу, як хрысціянкі. Рымскі ваявода пажадаў яе рукі, але яна адмовіла. Як яна адважылася на такое? Павінна была пакорліва згадзіцца на любы капрыз владу маючага рымляніна хазяіна, яе земляў, яе бацькаўшчыны. Калі б святая Агата не была хрысціянкай і не пазнала волі Божай в Езусе Христе, магчыма, яна, як і ўсе іншыя труслівыя,
не маючи живої віри і боязі Божої, покаралися би перед чиновником. А тут не. Молодое дзяўча говорить могутному представнику Рима смелое «не». Выявілася, што яна хрысціянка. І тут да красы яе цела праявілася краса хрысціянскай яе душы. Народ, язычнікі в ступоре. Як? Многія не маглі зразумець духовнага пекна святой Агаты, бо бачылі толькі красу зямнога цела. Асуджалі яе, што зашорана, губляе такі шанец, слава чакае, Рым, балі, знатныя элітныя колы, знаёмстваў і раскоша. Яе зацягнулі в секту, якая называецца хрысціяне. Трэба яе ратаваць. Іншыя ж хрысціяне ціха маліліся. Боже, дай ёй ласку вытрываць до конца гэты іспыт. Чыстае сэрца ствары во мне, Божа, і аднаві во мне моц Духа Твайго Святога. Читаем Псалом 51. Выцерпела вялікія ўніжэнні і тартуры святая Агата. Ёй абрэзалі грудзі і спалівалі на вуголлях. І святая Агата перамагла. Перамагла спачатку сябе з Божай дапамогай, а пасля ўсіх, хто яе катаваў і здзекаваўся, бо адышлі дамоў запушчанымі галовамі, як жыхары в сваім часе Иерусалима, ішлі з Голгофы пасля смерці крыжовай Ісуса Христа. Мы ведаем, хто перамог. А праз некаторы час все просили яе дапамогі і абароны перед вывяржэннем вулкана Этна. Вось вам гарделивый суд людей гэтага свету. Іхнія магілы важных гэтага свету давно забытыя. А пахаванне святой Агаты, якая даверылася Ісусу Христу, яе заступніцтва распасціраецца на ўвесь свет. І в нашым пакаленні сёння пра яе ведаюць на ўсіх кантынентах. Вось як Господь Бог знагароджвае всіх, хто верны Яму. Бо што мы можам большага Богу прапанаваць, акрамя вернасці і любові да Бога і ближніх? Все мы Яго стварэнні, сыны і дочки. Пахавальня святой Агаты многія гады была ў вялікай пашане і малітве ад людзей. Падобна, як цяпер пахавальня слугі Божа Эдварда Ваніловіча у Мінску у пашане, што перад уваходам чырвоны касцёл. Аднойчы, калі абудзіўся вулкан Этна, жыхары Катаніі знялі вэлён з крыжа на магіле святой Агаты і выйшлі насупраць набліжаючайся лаве магме. Горад захаваўся, нягледзячы, што ў навакольнай акрузе все было знішчана, спалена. Святая Агата з'яўляецца апякункаю ад пажару, а на Сицилії опекункою ад вулкану. У дзень святой Агаты асвячаецца хлеб і вада. Хлеб ставім на алтарыках ці каля абразоў кавалачкі, а свінцонай вадой акрапляем дамы і памяшканні, просячы ў малітве Ойча наш, яе абароны і заступніцтва перад Айцом Нябесным. Вось такія кавалачкі хлеба
незалежна які хлеб, белый ці чорны. Маем такой паперках, які носім пры сабе в кішэні ці ў партманетцы, а кавалачак ставім каля абраза ці на алтарыку пасвенчаны хлеб святой Агаты. Вось менавіта такая ласка. І вода святой Агаты, такія бутылачкі, як бачыце, это святая вода, яшчэ была з Іерусаліма, Маці Божая, такі з вадою, як акрапляецца памяшканні, молячыся, як я сказаў, Ойча наш. І маленькія кавалачкі хлеба, канешне, мы носім пры сабе. Ці ж абарона ад агню дачэснага і толькі? Няўжо за гэта пацярпела пакутніцкую смерць святая Агата, а ад вечнага пякельнага агню як абараніцца? Святая Агата дае прыклад вернасці Богу. Яна была глыбока веруючая, як яе навучылі біскупы, наступнікі святых апосталаў. І баялася агню пякельнага вечнага, таму пайшла на такія катушы і смерць, каб толькі не абразіць Бога і ратаваць сваю душу. Яна не пабаялася балючага агню дачэснага і катаванняў, каб толькі ратаваць сваю душу. А мы, асвячаючы хлеб і ваду святой Агаты, якога агню больш баімся? Дачэснага пажару, памяшкання дома гаспадаркі, ці асвячаючы хлеб і ваду задумваемся над вечным Божым? Ці сур'ёзна мы бярэм прыклад веры святой Агаты і давайце абудзім больш хрысціянскі дух в штодзённым сямейным жыцці малітваю і любов'ю да Бога і бліжняга. Сталая малітва, рэгулярнае выкананне святой споведзі, удзел в набажэнствах в Божым храме, гэтым абараняем душы нашы ад агню пякельнага, за зямнога жыцця. І дай Божа, каб пасля смерці, прайшоўшы праз чысцец, все мы заслужили неба. Сустрэчы з Багародзіцай Паннай Марыяй і сваімі роднымі і блізкімі. Святая Агата выслужила неба такой ахвярай свайго жыцця. А ты, хрысціянін і хрысціянка, постарайся хаця бы добрым хрысціянскім жыццём і вераю заслужыць сябе і сям'і на неба. Езус заахвочвае: паводле веры тваёй няхай станецца табе. Апосталы прасілі Ісуса: Ісус, дадай нам веры. Вера твая, паважаны каталік, каталічка, хрысціяне, няхай абараняе душу тваю ад агню пякельнага. Выратаванне душ вашых выліваецца на вас за веру вашу. Першае пасланне апостола Петра, 9 стих. Праведнасць Божая, як напісана, а праведны з веры жыць будзе. Да Рымлянаў 1 раздзел. Вер у Господа Ісуса Христа, і будзеш збавлены ты і дом твой. В Дзеяннях святых апостолаў 16 раздзел чытаем. Дзякуючы веры збавіш сваю душу і дом твой. Як пажар дачэсны прыносіць поўную шкоду гаспадарцы, дому, гаспадарам, так пякельны агонь зніштажае спачатку фізічнае цела грахамі і грахоўнымі хваробамі, а пасля і самыя душы людскія. Няма ані адной хваробы цялеснай,
якая б не мела граховний початок. Задумайтеся. Що доброе ад Бога, навучае папа Францішак, а ўсё кепскае ад злога. Вось вам водораздзел. Бо вусны гавораць тое, чым перапоўнена сэрца. Добрый чалавек дастае з добрага скарбу добрае, а ліхі чалавек свайго сэрца дастае з ліхога скарбу ліхое. Матвея 12 раздзел. У дзень святого Блажэя мы маліліся аб здароўі горла, і не толькі фізічнага здароўя, але і духоўнага, каб мы не зласловілі, не пракліналі і так далей. А гэта наступіць тады, калі мы вылечымся душою, калі наша сэрца стане святынею Духа Святого, Божым алтаром. Калі мы уверуем, возьмем за прыклад святых Блажэя і святую Агапу, іхняе жыццё, поўнае даверу Богу, а не сваім кумірам. І вось мы в дзень святого Блажэя маліліся аб здароўі горла, прыкладваючы свечкі і благословляючы асобы. Дык вось, Езус наставляе, каб нашы вусны гаварылі добра, трэба, каб было сэрца чыстае. Каб мы мелі гэтую ласку менавіта добра і са скарбца бралі добрае. Паслухайце. Далей Езус сказаў, гэта Евангелие ад святого Марка, тое, што выходзіць з чалавека, робіць яго нячыстым. Бо знутры, з чалавечага сэрца, выходзяць дрэнныя думкі, распуста, крадзеж, забойстве, чужалоцтва, сквапнасць, зласлівасць, падступнасць, бессаромнасць, зайздрасць, блюзнерства, пыха, глупства. Всё гэтае зло выходзіць знутры і робіць чалавека нячыстым. Таму як важна, каб мы клапаціліся аб чысціні сумлення. Тады сэрца, душы, тады вусны будуць гаварыць таксама прыгожа, на хвалу Божию и добра людей. Подумайте и разважьте все хворобы и беды от нашей греховной непослухмяности волі Божої. Як з допомогою медицини ми оздоровляємо, а правильніше буде сказано, визволяємо або визволяємося, очищаємо наше фізичне тіло от той чи іншої інфекції і хвороби. Так з допомогою віри, святих сакраментів, сповіді святої, Слова Божого, Христового вчення, ми очищаємо наші душі від греховної прокази, інфекції, хворобів, як чули ми тільки що слово з Євангелія, яка проявляється хворобами на нашому тілі, як слайд проявляється на фотопапері. Проекція, дух, грех, зло, воно проявляється в нашем сердце хворобами. Як у дачыненні до здоров'я конкретного чоловіка, чи в відносинах до сім'ї, чи поміж народами, всюди всім бедам і хворобам початком з'являється духовная слабость, хвороба – это грех. Дух охвочий, але тіло слабое. Бачите, менавіта дух, який
асвячае, дзейнічае і робіць дабро. Калі ж дух сапсаваны, грэшны, колькі маем у свеце бедаў, в сем'ях і асабіста ў кожным чалавеку. Вялікая шкода, што свет не прызнае духоўную веліч і моц Божую, якая даруецца небам кожнаму чалавеку для яго ж збаўлення. Задумайцеся, паважаныя сёстры і браты, разважце і вяртайцеся ў пакоры да Бога і святыняў, якія з'яўляюцца крыніцамі Божай міласэрнасці, асвячэння і збаўлення. Святая Агата, заступіся за нас перед Айцом Нябесным, барані нашыя дамы ад агню дачэснага, а душы нашы ад агню пякельнага, вечнага. І ў гэтай інтэнцыі молімся все разам. Ойча наш, які ёсць на небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навеки. Примите Божие благословление. Благословление Бога Всемогутного, Отца и Сына и Духа Святого, нехай сидя на вас и застанется назавсёды. Амен.